У дом культуры аграгарадка «Мір» у Баранавіцкім раёне з усіх куткоў Брэшчыны з'ехаліся каля паўсотні таленавітых вакалістаў розных узростаў. Кожнага з іх сюды прывяла мара трапіць на славянскі базар у Віцебску. Рэгіянальны адбор — іх першы крок на гэтым шляху. 18-гадовая Дар'я Рудко на адборы прадстаўляла Баранавічы. Здесь для опыта, для того, чтобы получить какой-то заряд энергии от выступления. Буду очень рада, если пройду. Это еще один опыт для меня. 11-гадовая Соф'я Майсюк прыехала на адбор з Брэста. За яе плячыма ўжо ёсць нават перамога на міжнародным дзіцячым конкурсе. І да гэтага адбору на Віцебск 2019 дзяўчынка рыхтавалася з усёй адказнасцю. Хочу стать на ступенечку выше, показать себя, как я пою. Надеюсь, я очень понравилась жюри, и они меня выберут. Усяго журы патрэбна адабраць 10 лепшых вакалістаў, пяцёра дарослых і пяцёра дзяцей, і патрабаванні да канкурсантаў даволі высокія. Конечно же, исполнительское мастерство, выполнение условий конкурсов, потому что есть специальные условия, кто-то соответствие исполняемых произведений возрасту участника, также какой-то сценический образ, чтобы был, чтобы была какая-то подача того произведения, которое человек исполняет. Кожны з удзельнікаў павінен быў прадставіць на суд журы дзве кампазіцыі. Адну абавязкова на беларускай мове, другую на ўласны выбар. Галоўнае, каб твор максімальна раскрываў талент выканаўцы. Сярод членаў журы прадстаўнікі Міністэрства культуры, спевакі, кампазітары і сапраўдная зорка эстрады, заслужаная артыстка Беларусі Наталья Тамела. Очень большое количество людей пришло, все подготовленные, все красивые, все в костюмах, все с хорошими фонограммами, с песнями, хорошо поют. Хочется найти такого человека, который бы, знаете, который бы лег прямо на душу зрителям и, конечно, профессиональному жюри, который будет оценивать уже впоследствии конкурс. 10 вакалістам, якія больш за іншых уразілі журы сваім голасам і сцэнічным майстэрствам, ужо на пачатку будучага года належыць пераадолець рэспубліканскі адбор. Застаецца толькі пажадаць ім поспеху. Алена Ракус, Юрый Печур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».